Добрый день, сябры. На апошнім таварыскім матчы футбольнага клуба Крумкачы. Сёння мы з вами у пасёлку Октябрьскі і сапернікам нашай каманды. Спадзяёмся, што апошняя рэпетыцыя перад пачаткам сезона у нас адбудзецца добра. Ну так, слухай, толькі зараз, скажу шчыра, пабачыў я склад, літаральна 3 хвіліны таму яго і запосцілі ў нашых соцсетках. Таму, сябры, давайце разам з вами згадаем, у якім... Каманды. У браме нумар 1 Віталь Загмантович. Гульцы ў полі. Нумар 2 Тимофей Мельник. Нумар 3 Мікіта Аўсянік. Нумар 5 капітан каманды Януш Ладуцька. Нумар 7 Коска Намеката. Нумар 8 Алексей Баранов. Нумар 10 Ілля Зайцаў. Нумар 16 Евген Гардзейчык. Нумар 20 Іван Каленскі. Нумар 69 Данила Дорожка. Нумар 77 Вячеслав Попава. Галоўны трэнер каманды, усе вы ведаеце, Сергей Васильевич Казека. Так, сябры, літаральна з вами будзем зараз разбірацца, глядзець, якая фармацыя футбалістаў будзе сёння на поле. Хутчэй за ўсё, мы, канешне, звыкліся цягам папярэдніх матчаў бачыць класічныя 4-3-3 ў выкананні нашай каманды. Да? Часам здараліся эксперыменты, але мяркую, што менавіта па такой схеме распачнуць нашыя футбалісты гэты матч. Да, сённяшні наш супернік, хай вас не здзіўляе, тых, хто не вельмі сочыць за навінамі, гэта футбольны клуб «Аўтазаводзец Трактар», той самы, які яшчэ ў мінулым сезоне зваўся троху інакш, называўся просто трактором и был соперником нашим по дивизионе. Не просто соперником, а это была команда, якая перамагла ў мінскім дивизионе год тому. Але все цячэ, все меняется, и трактора ўжо няма. Ёсць «Аўтазаводзец Трактар», але я спадзяюся, не пакрыўдзяцца заўзятары гэтай каманды, калі такія сёння ёсць у нашай трансляцыі, калі буду просто называць для зручнасці гэтую каманду трактором. Бо, здаецца, Антось, досыць цяжка будзе кожны раз агучваць, хто заводзіць трактар. Я не ведаю наогул, якія там крычалкі прыдумляць заўзятарам гэтай каманды, бо вельмі складаная для вымаўлення. Ну, я гляджу, гэта такая тэндэнцыя ў гэтым годзе. У нас і Юні пераўтвараецца ў Юні X-Labs, калі не блытаюся я, і трактар ужо разросся у сваёй назве. Ну што, фіксуе парушэнне правіла так на Коске галоўны арбітр сённяшняга матчу. Давай адзначым, што ў гэтым годзе ў перадсезонных матчах нам шансуе. У нас поўная бригада арбітраў працуюць, бо, напэўна, памятаеш, летась матчы ў чысці здараліся, калі было толькі 2 арбітры, незразумела, хто з іх галоўны, хто бакавы, якія абавязкі выконвае. Ну, карацей, это такая класіка перадсезонных матчаў, як мне здаецца. Так, згодзін з табой, Алексей. На нашых гульнях заўсёды поўныя бригады. Так, да, і давай, напэўна, адразу адзначым, што мы з табой сёння абодва упершыню у пасёлку Октябрьскі, як я вам анансаваў, да, хаця каманда наша ўжо гуляла матчы на гэтым стадыёне, і самы недаўні з іх, гэта год таму гулялі мы тут супраць Жодзіна Южнага, так? Не памыляюся я. Нагадаеш, чым скончылася тая гульня, хто адзначаўся? Так, ну, здаецца, 2-1 перамаглі наши гульцы. Да, і галамі, калі не памыляюся, я тады адзначыліся футбалісты, якія ўжо не выступаюць за Крумкачы. Гэта, здаецца, быў Артём Куратнік, і пенальці рэалізаваў Андрей Стрыжеус. Да, цікава, канешне, разважаць пра гэта ўсё, улічваючы тое, што ў Жодзіна Южнага ўжо, на жаль, знікла гэтая каманда. Мы, ў прынцыпе, заўжды за вось такія прыватныя каманды, якія даюць эмоцыю, ствараюць нейкія нагоды ў медыйным полі, таму шкада, што больш не пабачым гэты клуб. Небяспечны момант, які, на жаль, нічым не скончыўся, але атака працягваецца. Ну так, пакуль, здаецца, трактар ўсё ж такі валодае ініцыятываю на першых хвілінах. Цікава мне, ведаеш, бачыць, ну, няма ў нас перад вачыма стартавага склада футбольнага клуба, прабачце, сябры, «Аўтазаводзец Трактар», але аднаго футбаліста я пазнаю з тысячы, як казаў той, да, на поле бачым пад нумарам 1 Романа Бурца. Да, цікава, што, наколькі памятаю... 21 Ілля Трачынскі. Добренько, да это мы яшчэ пазней звернемся, нам падказваюць і іншых футбалістаў. Не перажывайце, сябры, трошку рыхтаваліся і мы. Так вось, нумар 1 Роман Бурец, і цікава, Антось, здаецца, бачыў я, што у складзе Бумпрома павінен выступаць гэты футбаліст, не памыляюся я. В складзе Бумпрома.
Вось, але я не ведаю, што не бачу я, шчыра кажучы, там і навіны пра тое, што мусіць выступаць за трактара. Я не ведаю, будзе выступаць Роман Бурец за трактар, не будзе. Можа, ведаеш, як часам бывае ў таварыскіх матчах, не хапае футбалістаў для складу, да, для гульні і проста запрашаюць некага іншага. Так жа, здаецца, у тым сезоне Сергей Лынько адзін матч за трактар гуляў, дапамагаў этой камандзе проста, каб у таварыскім матчы набраць футбалісту на заявку, як бы на сам матч. Таму невядома, ці будзе Бурец у трактары ў гэтым сезоне, ці яго там не будзе, але сёння ён на полі ёсць. Чалавек, да, які трошку быў раздражняльнікам для нашай каманды і для мяне асабіста ў мінулым сезоне. Які у тебя, Антось, з ім уражанні засталіся пасля мінулага сезона, можа, падзелішся? Ну, так, што магу падзяліцца, што з тым жа трактарам, калі гулялі у мінулым сезоне, патрапаў, як кажуць, у нервы і нашым гульцам, і некаторым нашым заўзятарам, калі напрыканцы гульні зрабіў фінальны лік у той гульні 4-4. Літаральна праз хвіліну, нават менш за хвіліну, калі Януш Ладуцька забіў 4-й мяч нашай каманды, ён зраўняў лік. Ну, але, як кажуць, далей мы з трактарам сустракаліся і ў фінальным раўндзе, ў чвэрцьфінале, і адзін з тых, які не забіў свой пасляматчавы пенальці, нагадаю, тая гульня, той чвэрцьфінал вырашаўся ў серыі пасля матчавых пенальці. У абодвух матчах была нічыя. У першай гульні 1-1, у другім матчы 2-2, і вырашалася ўсё ў серыі пенальці. Дык вось Роман Бурец якраз быў адным з тых, хто не забіў тады свой пенальці, калі, не памыляюся, патрапіў тады ў папярэчыну. Все было так. Да, ну давай будем шчырым, шмат хто тады з футбалістаў не реалізаваў пенальці. Я думаю, шмат у кого заўзятараў яшчэ свежыя ўспаміны пра тую гульню. Я думаю, вы, як і я, вось пасля незабітага пенальці Глебам Крыўцовым, ну ўжо трошечку, можа, згубілі надзею ў перамогу, але ўсё ж такі все тады павярнулася на карысць нашай каманды і крочылі мы далей. І, як вы памятаеце, дайшлі ажно да фінала, дзе ўжо, прабачце за такія жарты, па традыцыі саступілі ў фінальны матч партызану з Салігорска. Ну, таксама, я думаю, памятаеце тую гульню. Можна сказаць, што, можа, нам за серыю пенальці з трактарам трошку вярнулася ў тым фінальным супрацьстаянні, але это ўсё такія тэарэтычныя разважанні. Вось, і я спадзяюся, што ў гэтым сезоне каманда таксама дойдзе да фінала другой лігі. Праўда, пакуль не зразумела, якім той фінал будзе, якім будзе той фармат. Да, сябры, ёсць такая інфармацыя, што, ну, хутчэй за ўсё на наступных выходных не згуляем і супраць дублёраў Нафтана, бо будзе пэўным чынам мяняцца фармат правядзення другой лігі. Я думаю, вы таксама сочыце за навінамі, чытаеце, што ёсць пэўныя непаразуменні па фармаце правядзення чэмпіяната ў другой лізе, таму на пачатку тыдня сачыце за навінамі яшчэ больш шчыльна і пільна, каб даведацца ўсё ж такі, ў якім фармаце і дзе будуць гуляць крумкачы ў гэтым сезоне. Сам кажу, сам смяюся, бо менш за тыдзень застаўся да пачатку чэмпіяната ў другой лізе, а мы яшчэ не маем такога разумення. Ну ладно, каля футбольныя тэмы пакінем, можа быць, для абмеркавання ў чатах, будзем назіраць за гульнёй, тым больш пакуль падпрыціснулі, я так скажу шчыра, не вельмі пільна сачу, то есть выправ мяне, калі памыляюся, але мала наша каманда выходзіць са свае паловы поля. Так, усё больш трактар насядае, а нашы гуляюць з большага другім нумарам. Слухай, ну ведаю я, што ты больш за мяне разбіраешся, ведаеш гісторыю крумкачоў, усіх футбалістаў, якія тут выступалі. Мяне падказваюць, у прынцыпе, чытаў я у навінах, што за трактар у гэтым сезоне мусіць гуляць Ілля Трачынскі, так? Так. Ілля Трачынскі. Сёння ў нас пад 21 нумарам. Зноў жа, калі ёсць уражанні, падзяліся ўспамінамі пра гэтага футбаліста. Калі ён выступаў за нашу каманду, можа, пазней пра гэта. Дорожка, Даніл! Дорожка, удар, гол! У першай жа сваёй асэнсаванай, хаця не магу назваць эту атаку асэнсаванай. Красиво. Даніл Дорожка забіў свой першы гол за крумкачы, хай яно ў таварыскім матчы адбылося, размачыў, скажем так, свой бамбардзірскі лік і прыкладна, дайце мне разумение, на 10-й хвіліне матча открываем мы лік у сваёй першай жа атацы. Антон, можа, давялося табе заўважыць, атрымалася, хто аддаваў перадачу на Даніла Дорожка? Ці будзем з табой разам зараз глядзець, пераглядаць трансляцыю? Калі сумленна кажучы, не паспеў заўважыць. Імклівая такая атака атрымалася, адна ўдалая перадача, усе там трошку, можа быць, прызадумаліся, ці не было там становішча па-за гульнёй, але суддзя яго не зафіксаваў і гол легітымны, адкрываем мы лік у гэтым матчы. Зараз падгляджу я сябры, вам зручней дома адгартаць.
І эту передачу віддавав номер 10, а під ім сьогодні, я так розумію, Ілля Зайцев виступає. Да. Чергове корисне дзеянне ад нашого футболіста, калі не помиляюся. Ілля Трачинський, про якого ми нагадували, робить удар, але м'яч ляціць вышэй. Ну, слухай, ти больш бачив Іллю Трачинського гульні, скажи, ну, якби, ці уластиві йому такі далекі стріли, адзначався він Так, таким? вельмі уластивыя яму гэтыя стрэлы. За Крумкачы неаднойчы, я так разумею, прыкладаўся Ну, і здалёк. прыкладаўся і нават забіваў. Адзін з такіх галоў быў у самым першым туры сезона 2019 супраць Оршы, калі гулялі на Арцары БДУ, стадыёне Арцар БДУ, тады тая гульня скончылася для нас паразою 3-2, але вось абодва галы ў складзе нашай каманды менавіта Ілля Трачынскі забіў, і вось адзін якраз з такога вось далёкага стрэлу. Зараз зноў атака, Даніла Дорожка дае мяч на Каленска, Каленскі удар! Так і не зразумела, Ваня трапляў мяч, які знаходзіўся побач з брамай, і ўсё ж такі можам адзначыць, што міма, да, пайшоў гэты стрэл Каленска, была выдатная магчымасць у другой сваёй атацы забіць другі гол і проста зрабіць касмічную рэалізацыю 2 з 2. Зноў жа, ведаеш, як некаторыя з вас, напэўна, ведаюць, што заўзею я за Ліверпуль, для мяне асабісты боль апошнія тыдні назіраць гульню каманды, бо рэалізацыя ў Ліверпуля, ну, на не самым высокім узроўні, таму вось калі б 2 з 2 зараз паклалі Крумкачы, гэта было б сапраўдным шокам і лютай асалодай для маіх вачэй, а так, лік па-ранейшаму 1-0. Казаў ты пра галы Трачынска, ну, будзем спадзявацца, што сёння мы іх не пабачым, так, ну, можа, толькі калі ў сваю браму. Такое шоу мы заўжды рады пабачыць. Так, ну, зараз будзем назіраць штрафны каля штрафной пляцоўкі Трактара. Парушылі правілы. Это мацней. Футболісты гэтай каманды, і Мікіта Аўсянік будзе падаваць мяч у штрафную. Паглядзім, чым скончыцца гэты штрафны. Навес, Каленскі. Спрабуе адставіць нагу Вячаслаў Папава, але мяч у брамніка Трактара. І распачынаюць футболісты Трактара сваю атаку. Да, пригадували мы ассистентский бал якраз таки Іллі Зайцева. Што мы бачым? Атака Трактар. Праз цэнтр, Бурэц паддае мяч направа і навес. Спрабуецца, але яшчэ небяспечны момант. Здаецца, нумар 7, здаецца, гэта Мікіта Дудо, той самы Мікіта Дудо, які таксама даў нас шмат цяжкасцей у мінулым сезоне, што мы бачым. Сябры, давайте дамо належна. Вы бачылі з намі ў гэтай трансляцыі толькі што які сейф мы пабачылі ў выкананні Віталя Зігмантовіча. Гэта было шыкоўна, гэта было на супертопавым узроўні. Застаецца толькі парадавацца за маладога брамніка, але пакуль бачым... Нейкае пашкоджанне атрымаў. Да, які пакуль прылёг на газон, на вялікі жаль, ёсць пэўныя праблемы са здароўем. І так ведаеце вы, што Андрей Дашкевіч, яшчэ, прабачце, не ведаю імёны дакладна. Алексей Дашкевіч. Алексей Дашкевіч, выпраўляе мяне Антон. Вось, Алексей Дашкевіч зламаў палец і пакуль мусіць аднаўляцца пасля гэтага свайго пашкоджання. Вось, я нават, скажу шчыра, не зірнуў у заяўку, ці ёсць у нас сёння яшчэ адзін брамнік на выпадак таго, калі нешта сур'ёзнае здарылася з Віталём Зігмантовічем. Ну, калі што будзе выходзіць, Владимир Фомич Бушма, я так мяркую. Няма сярод запасных у нас брамнікаў. За адзіным брамнікам ужо якую гульню гуляем. Да, давай, пакуль ёсць пауза, напэўна, Антос Сягуч, калі ласка, хто у нас сёння можа выйсці на замену. Не буду казаць адназначна ўзмацніць гэтую гульню, але хто можа выйсці сёння на замену? Што ж гэта? Это у нас Павел Гераў, Дзяніс Рудзянок, Алексей Яўзрэзаў, Константин Куімаў, Ростислав Серы, Васюк, не памятаю яго. Алексей, здаецца, не памятаю, шчыра кажучы. Ну, прабачыць нам заўзятары, толькі ўкатваемся мы ў сезон. І новы гулец Мікіта Кухцік. Да, сябры, ёсць сёння на лаве 23-гадовы Мікіта Кухцік, цэнтральны абаронц, які выступаў у мінулым сезоне, ну, не толькі ў мінулым, а некалькі апошніх сезонаў за Асіповічы, якая неўдалая перадача ад Баранова была зараз, ледзь не перахапілі мяч футбалісты Трактара, якраз такі з мячом Ілля Трачынскі спрабуе накруціць Аўсянніка і аддае дакладную, хацелася б пабачыць заўзятарам Трактара перадачу, але ж не.
Перахопліваем мы гэты мяч і будзем спрабаваць праз кароткую перадачу выйсці са свае паловы поля. І вось зноў жа часам терпім мы праз тое, што спрабуем праз кароткі пас выйсці ў досыць складаных сітуацыях і часта памыляемся, бо не хапае ўзроўня, я не ведаю, канцэнтрацыі, майстэрства футбалістам у гэтых сітуацыях. І давай тось адзначым, што падняўся з газона, працягвае гэтую гульню Віталій Зігмантовіч, хочацца ведаць, што ўсё добра з нашым брамнікам і зноў жа не можам выйсці са свае паловы, са свае нават траціны поля. Януш Ладуцька з мячом, прабачце за выраз, завошкаўся, але ўсё ж такі адстаялі гэты мяч футбалісты нашай каманды. Коскі аддае на Каленскага, не апрацаваў, не падстроіўся пад гэты мяч Ваня, і ўжо Роман Бурец перахапіў яго і спрабуе развіць атаку свае каманды. Трачынскі. Направа ці будзе падача, ці не. Мяч. Да, досыць вальготна, камфортна сябе адчуваюць каля нашай штрафной футбалісты Трактара. Рана ці позна гэта можа пераўтварыцца ў нешта больш сур'ёзнае, і не разумею я і пагаджаюся з заўзятарамі каманды, навошта ісці так жорстка ў такой сітуацыі, якая да гэта абсалютна не абавязуе ў апошняй таварыскай гульні перад пачаткам сезона. Ну і першая жоўтая картка. Цалкам заслужаная, да, і адразу у мяне вось з'яўляюцца гэтыя флешбэкі, прабачце за выраз, з мінулага сезона, калі Трактар часта гуляў не абгрунтавана. Нашумелае відэа, якое з'явілася ў апошнія тыдні, дзе я не ведаю, ці былы абаронца, ці яшчэ дзейны абаронца Трактара Алексей Шчыпаў вельмі жорстка, недазвольна жорстка згуляў супраць нападніка Юні Эрала. Вось, я думаю, шмат хто з вас бачыў гэты эпізод, калі не бачылі, абавязкова гугліце, шукайце. У атаку выходзіць футбаліст. Трактар пачынае атаку. Недакладна. Да, подумал я, что можно, в принципе, паспрабаваць. Антось, я зазірну зараз паралельна ў соцсеткі Трактара, можа быць, пабачу там стартавы склад гэтай каманды, было б цікава мне яго пабачыць, але не, мусіць, я ж зашмат хачу. Ногул цікавая сітуацыя, да, з інстаграмам футбольнага клуба «Аўтазаводзец Трактар». Ще месяц таму, здаецца, там 22 сакавіка напісалі яны, што заўтра прадставім мы першую порцыю футбалістаў, якія будуць выступаць за нашу каманду ў гэтым сезоне. На наступны дзень абвесцілі цэлых 6 футбалістаў новых. І што вы думаеце? І на месяц каманда прапала, ейны інстаграм з медыйнага поля, і мы не ведаем. Мусіць, гэты сезон футбольны клуб «Трактар» збіраецца ў 6 гуляць. Пачынаецца атака левым флангам Мікіта Аўсянік. Пас на Зайцева. Што будзе рабіць наш Ілля? Баранаў. Справа просіць мяч Каленскі, атрымлівае. Штурховая мяч, але не... Удар. На жаль, звальваецца мяч з нагі ў нашага Іллі Зайцева. Да, ведаеш, часам мы хвалім футбалістаў за тое, што досыць хутка, аператыўна згулялі, не губляючы ні секунды, але тут, напэўна, секунда на тое, каб прыняць, апрацаваць гэты мяч і нанесці больш сэнсаваны удар, здаецца, у Іллі Зайцева была. Ну, ён прыняў гэта рашэнне, ён на полі, ён нясе адказнасць за кожны стрэл каманды і за кожную сваю перадачу, а не я, таму мы можам толькі раіць, але ні ў якім разе мы не заменім Іллю Зайцева на полі, тым больш выдатны футбол паказвае ён на пачатку. Вось якраз такі яшчэ сезон не распачаўся, пра гэта пазней. Пенальці ставіць суддзя. Парушыў правілы наш брамнік Віталій Зігмантовіч. Сябры, пераглядайце паўтор, дзяліцеся ўражаннямі ў каментарах. Нагадваю, што сёння мы глядзім гэты матч на YouTube-канале футбольнага клуба «Крумкачы», таму у вас ёсць выдатная магчымасць на большым маніторы перагледзець якраз такі гэты момант і падзяліцца ўражаннямі, ці быў, на вашу думку, пенальці ці не. Але адзначым чесна і шчыра, што падаў вельмі прыгожа гулец Трактара ў гэтай сітуацыі. Напэўна, тэатральны кружок, гурток у дзяцінстве ён наведваў. Паглядзім, ці атрымаецца зараз скарыстацца гэтай магчымасцю, якая по XG, здаецца, ацэньваецца як 0,8, ну, паглядзім, ці ператворыцца гэта у змены ліка на табло. Да, нейкія праблемы, пытанні ёсць, мусіць, вецер дзьме і мяч на кропцы не стаіць. Ну, паназіраем. Бачылі мы пенальці летась, але ў выкананні нашых футбалістаў. І не забіваюць яны зараз, ну, што тут скажаш? І зноў жа, як і ў фінальным раўндзе мінулага года, ў серыі пенальці нас ратуе папярэчына. Здаецца, двойчы яна нас тады ўратавала пасля удараў.
таго ж Романа Бурца і Мікіта Дудо ратуе нас і зараз. Ну, зараз, наколькі бачыў, не Роман Бурец выконваў гэты пенальці, але усцешна, да, бачыць, што зноў папярэчына на нашу карысць. Атака. Нічым, на жаль, не скончылася. Але ў дынаміцы, ў развіцці выглядала шыкоўна, да, шэраг кароткіх перадач, якія маглі вывесці проста нека з нашых футбалістаў на аператыўны прастор, але зараз аператыўны прастор мае Роман Бурец, левым флангам развіваецца гэта атака, і што? Трошку страціла на свой тэмп, але Ілля Трачынскі выкатвае на таго ж Бурца, ягоны удар блакуе. То ладуць, але не уратавалі нашы абаронцы каманду. Лік робіцца 1-1 на, я так разумею, на самым пачатку 20-й хвіліны матча. Карацей, кожныя 10 хвілін будзем з вами назіраць мусіць галы сёння, калі такім тэмпам ісці. Ну, то есть, можа, заўважыў аўтара гола, ці табе таксама складана, як і мне? Номер 10, вось прозвішча, на жаль. Ну, тады так і зазначым у пратаколе, што нумар 10, да? 10. Слухай, згадваў я, што цэлых 6 футбалістаў ужо як бы абвесціў футбольны клуб «Трактар» пра падпісанне, назовем гэта так, цэлых 6 футбалістаў. Давай агучым, тым больш ёсць знаёмыя нам імёны. Ты хочаш агучыць? Добра, Антось, агучвай, я пасачу трошку за гульнёй, каб мы не гублялі таго, што адбываецца на поле. Так, футбольны клуб «Трактар» абвясціў пра падпісанне 6 гульцоў. Гэта сярод іх, дарэчы, ёсць і былыя нашы гульцы. Это Зміцер Вашкель, які выступаў за нас у мінулым сезоне. Таксама, быццам бы нашы, таму што ў свой час таксама гулялі за Крумкачы. Гэта той же Ілля Трачынскі, які ў апошні сезон выступаў за Макслайн. З Трачынскім трохи цікавая сітуацыя. Давай згадаем, што я бачыў абвестку, што збіраецца завершыць, скончыць сваю кар'еру Ілля Трачынскі. Мы ўжо так прынялі гэты факт, а потым Ілля з'явіўся тут у «Трактары». Так, ну і акрамя гэтага яшчэ 2 футбаліста з Жодзіна Южнага. Гэта Яўген Смаль і знаёмы добра старым заўзятарам нашага клуба Ілля Джугір, які выступаў за нас таксама, калі не памыляюся, у сезоне 19 разам з Іллём Трачынскім. І таксама 2 футбаліста, якія в мінулым сезоне выступалі за футбольны клуб «Астравец». Гэта Павел Лоўгач і Зміцер Купнеўскі. Ну да, Лоўгач я бачу наогул капітанам, бо «Астравца» больш за 2 десяткі матчаў правёў у першай лізе. Карацей, што не футбаліст, то насамрэч досыць сур'ёзнае імя, напэўна, па мерках другой лігі. Так, ну а той же Зміцер Купнеўскі таксама, калі старыя заўзятары могуць яго памятаць, але у складзе Ашмян у самай першым туры, у самай першай гульні каманды ў 2018 годзе. Так, трошку пазней, бо Зайцаў вырезае направа на Каленска, і што будзе рабіць Ваня? Спрабуе стрэліць і зарабляе, мусіць, першы, калі не памыляюся, я кутнік у гэтым матчы для нашай каманды. Так, першы кутнік. Ось у першым туры, вяртаюся да сваёй думкі, той самы Зміцер Купнеўскі 2 разы забіў нашу браму, калі выступаў за Ашмяны. Дарэчы, у той час у адной камандзе з Змітром Купнеўскім гуляў і цяпер наш Януш Ладуцька. Ён там таксама капітаніў, але выступаў тады бліжэй да атакі ў цэнтры поля. А вось у нашым клубе ён выступае на пазіцыі цэнтральнага абаронца. Ну да, Януша згадаем трошку пазней, яшчэ троху ў іншым кантэксце. Паназіраем за падачай Мікіты Аўсяніка, чыю галаву ён знойдзе, знаходзіць галаву абаронца «Трактара». І што? Контратаку «Трактара» назіраем зараз. Бурец падбірае мяч. Да, досыць лёгка яго ідэнтыфікаваць па ягонай фрызуры, але ж з мячом ужо не ён, але фланг застаўся той жа левы, і, пэўна, будзе зафіксавана парушэнне правілаў. Ілля Зайцаў спыніў гэтую атаку, і пабачым патэнцыйна небяспечны стандарт у выкананні футбалістаў «Трактара». Не разгулялі яны яго з патрэбнай кропкі, але суддзя ў нас сёння не педант і вырашыў гульню не спыняць. Зноў жа Бурец ідзе навес у штрафную, і там першы на мячы Алексей Баранаў. Спрабуем распачаць сваю атаку. Каленскі. Пасна дорожка, вяртае мяч Каленскаму. Наперадзе Папава, злева дорожка і Алексей Баранаў. Алексей атрымлівае мяч. Што будзе рабіць далей? Паштурхоўвае мяч на Папаву. Што будзе рабіць Слава? Слава на дорожку. Дорожка 2-0.
Да, удала мне спадабаўся твой каламбур на дорожку. Сапраўды на дорожку выкаціў гэты мяч Вячеслав Папава. Не пашкадаваў, давай адзначым і гэта. І робім і лік на якой? На мусі 24-й хвіліне матча 2-1. Так, ну Качы сёння не так часта выходзіць у атаку, але робіць гэта досыць эфектыўна. Умничка. Вось як ты казаў, Лёша, што кожныя 10 хвілін, на гэты раз 10 хвілін чакаць не прыйшлося пасля апошняга гола, толькі 4. Ну давай будем шчырымі, мы толькі парадуемся, калі пабачым сёння шмат галоў, бо гульню, якую назіралі тыдзень таму, гульня супраць дублёрнага складу Іслачы, там якраз такі галявых момантаў бракавала, не кажучы і пра галы. Досыць, я думаю, не вельмі цікавая гульня была для нейтральнага заўзятара. Ось, і каментаваць, я скажу, было трошку цяжкавата, бо мала што адбывалася на полі. Былі яшчэ пэўныя тэхнічныя складанасці падчас трансляцыі, але зараз, да, мы ўжо і 3 галы пабачылі за непоўныя 25 хвілін. Зайцаў на дорожку. І памыляецца ў зваротнай перадачы дорожка. Парушае правілы Алексей Баранов. Хутка разгулялі мяч футбалісты Трактара, Трачынскі. Супраць яго Ілля Зайцаў. Кажется, сутыкнуліся два Іллі. На сябры, наколькі ведаю, сёння глядзім гэты матч без паўтораў, але я б з вялікай асалодай перагледзеў бы, шчыра кажучы, ось другую голевую атаку выканання нашай каманды. Усё там было прыгожа, усё там было файна, і перадгалявая перадача ад Алексея Баранова і галявая перадача ад Папавы. Трачынскі вельмі небяспечна, але выпускае мяч па-за межы поля. І давай адзначым, да, што все добра, што добра канчаецца на нагах, і ўсё ў парадку з Віталём Зыгмантовічам, таму што я сапраўды ўжо задаўся ў галаве такім цікавым пытаннем, хто ж яго будзе мяняць. І ведаеш, трошку быў у шоку, калі пабачыў, што ляжыць на газоне Віталь Зыгмантовіч, а пабег з буцамі да лавы запасных Расціслаў Сер. Я думаю, хіба Расціслаў збіраецца выйсці на пазіцыю брамніка? Памыляецца Зайцаў, але вельмі хутка выправляюць сітуацыю нашы гульцы. Хаця зноў жа Трактар нас у нашай штрафной замкнуў. Слухай, ну сёння падабаецца мне па першых хвілінах дорожка, таму што, ну, папярэдніх матчах такое неадназначнае ўражанне па сабе ён пакідаў, шмат змагаўся, шмат спрабаваў. Працаздольны, напэўна, футбаліст, можна пра яго так сказаць, але вось менавіта асэнсаваных і выніковых дзеянняў бракавала, а сёння пакуль удала карыстаецца сваімі магчымасцямі, якім насамрэч не так шмат, але 2 шансы з 2 ён ужо паспеў скарыстаць. Бурец адбірае мяч у Коскі. За левым флангам ідзе атака. Дакладная перадача футбаліста Трактара. Спрабуюць нашы выйсці ў атаку. Зайцаў на Коскі. Коскі на Баранова. Баранов. І мяч на Мельніка. Мельнік на Каленскага. Зноў абгуляліся. Зноў Коскі. Выпускае, на жаль, мяч. І Бурец спрабуе праштурхнуць мяч наперад, але нашы абаронцы добра гуляюць і Зайцаў. Трэба спыняць гульню, робіць гэта і галоўны арбітр нашага матчу, бо на газоне капітан каманды Януш Ладуцька. Якраз не скончыў я ў папярэдняй паўзе думку пра Януша. Да, згадваў ты, што раней Януш да таго, як выступаў за Крумкачы, гуляў на пазіцыях вышэй, атакуючага паўабаронцу выконваў. Факт, які я ўжо агучыў у папярэдніх трансляцыях, але для некаторых ён можа быць новым. Януш, здаецца, калі не памыляюся, уваходзіць у топ-10 бомбардзіраў, найлепшых бомбардзіраў другой лігі за ўвесь час. Но выправце мяне, калі памыляюся, але больш за 80 галоў на ягоным рахунку ў другой лізе. Ось, магу лёгка паверыць у гэтую інфармацыю, улічваючы, што нават у мінулым сезоне на ягоным рахунку было 7 мячоў, калі не памыляюся я, можа нават і больш. Выпраўляйце, сябры, ёсць статыстыка перад вачыма, буду толькі рады, калі будзеце ўзаемадзейнічаць з намі ў нашай трансляцыі. Давайте адзначым, што сёння няма ў складзе Сені Старікава. Наколькі ведаю, прыхварэў Сеня, бо ўжо чытаў разважанні на той конт, што Сеню вырашылі там выхаваць, перавыхаваць пасля выдалення ў апошнім матчы. Не, ёсць пэўныя праблемы са здароўем у Сені Старікава. І пабачым, я спадзяюся, мы яго у наступных матчах. Парушаюць правілы на Данілу Дорожку, і
Чарговы шанец на сваю атаку атрымліваюць крумкачы. Звычайна мы сёння па маіх назіраннях выбегаем у контратакі. Вось ёсць магчымасць такую пазіцыйную, асэнсаваную, з расстановачкай, да, паказаць усё, што натрэніравалі за папярэднія тыдні. Мыката зноў Даніла з мячом, пас на Аўсяніка. Аўсянік можа прыкласціся. Давайте будзем шчырым, памятаем ягоны гол якраз такі Асіповічам на апошніх хвілінах матча, але зараз не рызыкнуў, не тая пазіцыя была. І падпрыціснулі якраз такі ў гэтай атацы нашыя футбалісты і зарабілі небяспечны стандарт на нашу карысць. Даніл Дарожка зноў прычесаў гэты штучны газон у пасёлку Октябрьскі і паназіраем, хто будзе зараз выконваць гэты стандарт. Я думаю, опцый не так шмат. Самае відавочнае з іх гэта Мікіта Аўсянік, вядома ж. Быў бы на полі Сеня Старікаў, можа бы ён прыклаўся. Быў бы на полі Трэнт Александр-Арнальд, я думаю, і ён быў бы ля мяча, але пакуль маем, што маем. Зараз пабачым, чым скончыцца гэты штрафны. Збег, удар, мяч трапляе ў сценку, але атака наша працягваецца, Косукі. Гэта Слава Папава. На Зайцева прыкладаецца, але не вельмі складаны. Гэта удар для брамніка Трактара. Да, пайшоў ён напрост па пазіцыі якраз такі брамніка, хаця такая траекторыя прыемная, закручваўся мяч пасля удара Зайцева, але не стаў нейкай невырашальнай задачкай, і ўжо Бурец, апусціўшыся досыць нізка, спрабуе распачаць гэтую атаку. Памыляюцца футбалісты аўтазаводца, можна і так назваць гэтую каманду. Слава, падказваюць партнёры, ёсць вольны Януш, будзе развіваць эту атаку направа, там ужо з мячом хто? Мельнік, Каленскі. Ваня прайшоў аднаго, другога не прайшоў, губляем на роўным месцы, можна і так сказаць, мяч, і мусім абараняцца, бо контратака Трактара можа скончыцца небяспека, але ўсё ж такі не атрымалася развіць такі высокі тэмп, і ўжо вярнулася большасць нашых футбалістаў у абарону, будзем абараняцца пазіцыйна. Трачынскі. Ударыць можа. Да, так і бачыў я якраз такі па рухах Іллі Трачынска, што падбірае ён нагу, каб нанесці удар, і Зайцев выбегае наперад, адпускае мяч трошку задалёка і страхуюць сваіх абаронцы Трактара. Падалося, што мяч ужо мусіць выйсці за бакавую, але ж застаецца ён у гульні. Папава падбірае, Аўсяннік з мячом ужо і Баранаў, як вы бачыце, Дарожка апускаецца трошку ніжэй, каб адкрыцца пад перадачу. І ўжо на правым флангу мяч. Каленскі зноў, Дарожка, але моцна ідзе перадача. Да, калі бачыце вы ў трансляцыі, мусіць ўсё ж такі не, да, то трошку незадаволены ў гэтай сітуацыі быў Сергей Казека, бо сапраўды мусіць нешта не па ягоным плане атрымалася якраз такі ў гэтай атацы. Да, сябры, нават няма магчымасці паразважаць, хацеў я вам распавесці, у якім дывізіёне будзе выступаць Трактар, у якім дывізіёне будзем выступаць, прабачце, мы, але, як я казаў вам на пачатку трансляцыі, мусіць усё перайграецца на пачатку гэтага тыдня, і календар і наш дывізіён, склад каманд зменіцца. Нешта цікавае мы будзем назіраць у гэтым сезоне, але, як кажуць, футбола мала не бывае, таму будзе ў нас 2 чэмпіянаты. Ну што ж, будзем глядзець 2, але асаблівы акцэнт зробім на той чэмпіянат, дзе выступаюць крумкачы. Мяч у Дарожкі. Вельмі доўга прымае рашэнне, але вот на правы фланг, на Каленскага, Ваня не паспявае, на жаль, за гэтым мячом. Всім здалося, што паспее, але не паспявае. Вода. Еще друг называется Горбатый пароль. Што ж мы бачым, мяч у штрафной Трактара, распачынаюць аўтазаводцы сваю атаку, але Слава Папава перахапіць мяч і парушае правілы. Я нешта падказваю сваім футбалістам, а дакладней Славу Папаву Януш Ладуцька, ну па-капітанску, да. Ведаеце, сябры, хто не першы матч глядзіць пры маім каментаванні, што моцна хвалюе футбалістаў, калі яны ўзаемадзейнічаюць голасам. Мне здаецца, на пэўных этапах якраз такі мінулага сезона, пазамінулага, якраз такі бракавала вось гэтай камунікацыі голасам. Часта ціха праходзілі матч футбалісты на поле, а мне больш падабаецца, калі ёсць камунікацыя, ёсць узаемадзеянне, ёсць паразуменне. Мы бачым дальняя перадача наперад, але не паспявае футбаліст Трактара.
Уже наши спрабуюць атаку гэтую развіць. Правда, нядоўга. Все, і зноў мяч у футбалістаў трактара. Да, у папярэдняй сітуацыі такая трошку няўдалая перадача атрымалася ў Вані Каленскага ў простай сітуацыі, як мне падалося, і ёсць такое адчуванне па першай палове першага тайму, што не хочу так кідацца словамі, але не зусім увайшоў у гульню Ваня Каленскі, але паназіраем на больш доўгім адрэзку. Бачым, як Бурэц, як стаячак, можна сказаць, абышоў троіх нашых гульцоў. І гучная я ў выкананні Віталя Зігмантовіча просто супакоіў ён максімальна гэтую сітуацыю і ўсе нашыя нервы. Ну, чулі мы голас Віталя Зігмантовіча цягам папярэдніх матчаў, часта ён падказваў сваім абаронцам і не толькі. Якія высновы магу Мы бачым, пра гэта пазней, да, Антось Іван працягвае. Каленскі па правым фланзе спрабуе развіць атаку, пас наперад на Даніла Дорожку, але абаронцы трактара першыя на мячы. Нічым гэта атака, на жаль, для нас не скончылася. Спрабуем выйсці ў новую атаку і Помогите, бро. але зноў жа футбалісты трактара перахапілі мяч. Коскі часам спрабуе гуляць настолькі эфектна, што яно таго не варта, бо эфектыўнасці бракуе. Але ж пра гэта пазней, бо Папава будзе аддаваць перадачу. Не, праходзіць аднаго на дріблінгу. Ай, не пошел дорожкой в небо. У апсайдзе апынуўся наш Даніла Дорожка. Ладно, давайте у гэтай сітуацыі лепш адзначым той дріблінг, які паказаў Вячеслав Папава. Такое заўжды прыемна назіраць, тым больш у другой лізе чэмпіяната Беларусі. Да, дріблёры ёсць і тут. Хаця, будзем шчырымі, мы так не абдзелены прыгожым дрыблінгам заўзятары Крумкачова. Ўсё ж такі давай прыгадаем Арцёма Куратніка, які мог згуляць і эфектыўна, і эфектна адначасова цягам мінулых 2 сезонаў, а цяпер робіць гэта самае ў складзе невыздоўбезна. Ну і Арцём Куратнік, і той же Арсень Старыкаў, і той же Ілля Зайцаў. Хапае дрыблёраў у нашай камандзе, якія могуць эфектна гуляць. Да, галоўнае, каб всё гэта было дарэчна, да? Бо ведаеш, у пераходзе станцыі метро плошча Куба Коласа я таксама фрыстайлераў бачу, якія не такое выдаюць, але хіба трэба гэта на полі? Ну, часам, магчыма, так, але не трэба гэтым злоўжываць відавочна. Што абараняецца наша каманда, Бурэц ужо на правым флангу, рыхтуе сваю перадачу, але яна не робіцца дакладна, і ўжо перахопліваем мы мяч, але зусім на лічоныя хвіліны гэта... Ой, нават не на лічоныя хвіліны, на лічоныя секунды перахапілі мы мяч, і ўжо мусім зноў жа абараняцца. Ну, это класіка, да, другой лігі, ў прынцыпе. Апсайд фіксуе бакавы суддзя ў футбаліста трактара. Да, я думаю, самы час зірнуць трошку нам і у чат трансляцыі, у прынцыпе, зірнуць, што ўжо 36-я хвіліна, як мне падказвае наша трансляцыя, на гадзінніку, у прынцыпе, 10 хвілінаў засталося. Пакуль Антось сочыць пільна за гульнёй, я трошку зірну, што ў нас адбываецца ў каментарах. Оператор пьяный. Бачу, што Ваня Немченко актыўна радуецца да голу Даніла Дорожкі. Былі яны аднакласнікамі, калі некаму цікавыя такія падрабязнасці, але пра гэта пазней. Слава Папава з мячом плануе. Пытайце вы якраз такі ў каментарах, што чуваць пра сустрэчу з гульцамі заўтра. Чуваць тое, што сустрэча будзе заўтра ў Флейм-плейсе на праспекце Машэрава. О 12-й гадзіне распачнецца гэтая сустрэча, будзе прэзентаваная каманда, будзе прэзентаваны камплект формы, пра гэта пазней. Алексей, пабачым, чым скончыцца гэтая атака, Косука вяртае мяч назад на Тимофея Мельніка, Зайцаў. Але не дайшла перадача на Косука. Але змагаецца наш японскі гулец. Але, на жаль, нічога гэтай атацы мы взяць не змаглі, і мяч у футбалістаў трактара. Распачынаюць на сваю атаку. Мячам Роман Бурэц. Бурэц цягне мяч. Мяч направа, але там ужо наш Мікіта Аўсянік. Магу толькі папляскаць уладкі. Мікіту ў гэтай сітуацыі граматна корпусам згуляў ён і вымусіў выпусціць гэты мяч за бакавых футбалістаў трактара. Зайцаў праходзіць аднаго, праходзіць і бурца, але аддае недакладную перадачу на Даніла Дорожку. І мусім зноў жа мы абараняцца.
Так не зразумелі адзін аднаго нашыя гульцы. Але можа зараз, можа ў гэтай атацы штосьці атрымаецца. Слава Папава з мячом. Справа открываецца Косуке. Ну і што, чым скончыцца прастрэл? Дорожка! Будзе трэці! Ёсць! Ё-моё. Хет-трык ад Дані Дорожка. Я даже гляжу, што на гадзінніку 39-я хвіліна, карацей, ну, плюс-мінус кожныя 13 хвілін адзначаецца наш нападнік сёння, і ўжо пасля колькіх, пасля 6-7 безгалевых матчаў у ягоным выкананні сёння ажно 3 разразіўся наш нападнік. І гэта заяўка на тое, каб выйсці ў стартавым складзе, напэўна, ў першым матчы сезона, які, я спадзяюся, адбудзецца праз тыдзень, пакуль не зразумела супраць каго. Лік 3-1 робіцца на 39-й хвіліне матча. Дорожка умничка отскочил из своей под ударом. І давайте адзначым, напэўна, таксама, Антось, галевую перадачу, да, якую аддаваў наш японец з Коскі. Так. Мусіць, ужо 1+1 у яго ў перадсезонных матчах, калі не блытаю я. Памятаем ягоны гол у браму БДУ, калі не Так, памыляюся. БДУ. Ось цяпер ёсць і першы асіст. Ну, наколькі ведаю, падабаецца гэты футбаліст Сергею Казеку, хаця часам, ну, мне асабіста ёсць пытанні да Коскі. Ось, бо, ну, Коскі з тых футбалістаў, які часам гуляе занадта эфектна, як мне здаецца, для сітуацыі, якія таго не вымагаюць. Ну і, дарэчы, ось, з адной толькі гэтай гульнёй можам адзначыць той факт, што Даніл Дорожка стаў лепшым бамбардзірам перадсезонных таварыскіх гульняў з 3 галамі. Да гэтага, калі я не памыляюся, вось статыстыка ў мяне маецца сама больш галоў, это па 2, это ў Якімцоў. Не, у Якімцова 3, ён же 2 забіваў. Ну, значыць, дагнаў ужо Сергея Якімцова, цяпер яны ўдваіх. Вось за одну гульню дайшоў, за одну гульню стаў адным з лепшых бамбардзіраў перадсезонных гульняў. Зараз зноў атака, Мікіта Аўсянік аддае мяч на таго ж Данілу Дорожку, але... Да, слухай, Антось, я, конечно, не моцны футбольны аналітык, але, конечно, відавочны, што у атаку трактар гуляе лепш, чым абараняецца сёння, да. Шмат і добра мяч кантралююць каля нашай штрафной, але, ну, конечно, в завяршэнні ёсць праблемы, але вось у абароне, што адбываецца ў трактара, раскатваюць проста як дзяцей футбалістаў трактара нашы гульцы сёння. Хаця прыгадаем, як гэты матч распачынаўся, добра так падпрыціснулі нас аўтазаводцы. Спадзяюся, не пакрыўдзяцца яны за такую мянушку. Хаця часам вельмі рэгулярна ў каментарах я чуў і бачыў, што мы не маем ніякага дачынення да там МТЗ, там, МАЗа і гэтак далей, карацей, ну, да МТЗ ў першую чаргу, да. Ось, таму, спадзяюся, не пакрыўдзяцца. Сама назва вымагае іх так называць. Ну што, Дорожка робіць заход на 4-ты свой гол, прэсінгуючы брамніка трактара. І давай, напэўна, пакуль ёсць пауза, трошку скончу яшчэ па заўтрашняй сустрэчы з заўзятарамі. І таксама, сябры ў праграме, маем квіз, у якім вы можете паўдзельнічаць сваёй камандай, збірайце сяброў, нават калі не маеце свае каманды, прыходзьце, падбярем каманду вам, згуляем цікавыя пытанні па нашым клубе, па футболе, шмат цікавых візуальных пытанняў, ёсць дзе паламаць галаву, ёсць магчымасць заўтра атрымаць аўтографы ад футбалістаў. Зараз паглядзім гэту атаку. Тимофей Мельнік робіць навес у штрафную, але там першымі апыняюцца абаронцы футбольнага клуба «Аўтазаводзец Трактар». Але мяч застаецца ў нас, і той жа Тимофей Мельнік будзе яго ўкідваць. Так, карацей, сябры, заўтра ўсіх запрашаем. Калі не маеце супер важных планаў, абавязкова вызвальце сабе час, прыходзьце о 12-й на праспект Машэрава. У Flame Place, дзе адбудзецца сустрэча крымкачоў са сваімі заўзятарамі. Будзе магчымасць паразмаўляць з футбалістамі, задаць пытанні, якія вас хвалююць, пакамунікаваць адно з адным, падзяліцца чаканнямі ад гэтага сезона. Карацей, правесці час разам не толькі на стадыёне, але і вось у такой нефармальнай абстаноўцы. Ілля Зайцаў прахапляе мяч па цэнтру і б'е, але у свайго ж у Славу Папаву і Каленскі. Цяпер мы ведаем, як Ілля пазбаўляецца канкурентаў. І што? На чыю карысць? Парушэнне правілаў на карысць трактара. Парушае правілы Слава Папава. Да, пакуль ёсць пауза, зноў жа зазіраю яшчэ ў чат, хаця паузы, здаецца, няма, бо трактар арганізуе сваю хуткую імклівую атаку ўжо правым флангам. Як кажуць, можна гэта злічыць за каламбур. Футбалісты пруць як трактар па полі ў напрамку нашай брамы.
Ну да, але добре, што поле сёння такое не перааранае трактарам, а выглядае досыць прывабна. Ну, штучны газон, як бы, ён і павінен быць такім, да. Это... Каб мы б гулялі на натуральным газоне, то мне было б страшна уявіць, якім стане ён бы мог быць зараз. А так, правым флангам спрабуе развіць сваю атаку трактар, але Аўсяннік блакуе гэты удар. І што? Хто змагаецца за падбор? Алексей Баранов и Коленский. Але атака працягваецца. Уже... Да, мяч уже пакінуў межы нашай штрафной, але ўсё ж таки там ён апынуўся, але ўжо пад спакойным, уважлівым, асэнсаваным кантролем ад Віталя Зыгмантовіча. Якраз пакуль Віталь Зыгмантовіч трымае мяч у нагах, я якраз таки прыгадаю сваё ўражанне па ягонай гульні ў папярэднім матчы. Вот як кажуць, на лентачке, на стужцы, якраз таки на лініі брамы. Супер крутое ўражанне пакідаў Віталь Зыгмантовіч якраз такі. А вось калі трэба было аддаць нейкую перадачку нагамі, то ўзнікалі ў яго часам праблемы недакладныя, не зусім дарэчныя атрымліваліся гэтыя перадачы, але можна спісаць гэта ўсё на пэўнае хваляванне, за вялікае жаданне паказаць сябе. Вось, бо канкурент у Віталя Зыгмантовіча сур'ёзны, той самы Алексей Дашкевіч, які досыць удала сябе паказаў у першых таварыскіх матчах, пакуль не зламаў палец на руцэ. А як вы разумееце, для брамніка гэта трошку крытычна. Што, то есть зазірнем у каментары, пакуль ёсць, да, ты паназірай, калі ласка, па гульні, каб мы нічого не прапусцілі, а я зазірнуў у каментары. Зноў жа наша атака, але адбіраюць мяч нашага Славы Папавы і зноў жа перахапілі нашы футбалісты мяч. Косуке, Баранов на Папаву, Папава ідзе набіць, вяртае мяч Косуке на Баранова, Алексей пас на Зайцева, зноў Косуке, Данила Дорожка, пас направа на Мельника, Папава, ці будзе навес у штрафную? Не, Будем щирыми, не было на кого навешивать. Косуке, навес. Ванька закрывать. Ваня Коленский, так не зразумеў. І Чым сябры мы свісток, які сведчыць пра тое, што першы тайм у нас завершаны, калі не памыляюся я наўрад ці памыляюся, лік 3-1 пасля першага тайма, хет-трык Даніла Дорожкі. І сыходзім мы на перапынак з перавагай у 2 галы. Сябры, пабачымся, я думаю, хвілін праз 10-15 на самым пачатку другога тайма, тады ж прыгадаем вашыя каментары. Ёсць пытанні, пакуль пішыце іх, будзем у другім тайме разбірацца. А пакуль адпачываем. пакуль
Дзякуй. Ну что ж, вяртаемся мы в аграгарадок Октябрьскі на другі тайм таварыскай гульні паміж футбольнымі клубамі Крумкачы і футбольным клубам аўтазаводзец «Трактар». Што пасля першага тайма, Антось, нагадай заўзятарам, калі ласка? Пасля першага тайма лік у нас 3-1 на карысць футбольнага клубу Крумкачы. У нашай камандзе хет-трыкам адзначыўся Даніла Дорожка. Да, звяртаю увагу адразу на тых футбольцоў. Хацеў сумясціць два слова футбалістаў і гульцоў. Прабачце. Да, нічого страшна. Гляджу, што замен пакуль я, ў прынцыпе, не назіраю, але будзем разбірацца. У нападзенні ўсе ты ж. По абароне таксама. Падказваюць мне, што ёсць пэўныя замены ў лініі абароны. Я так разумею, што калі сышоў Евген Гердзейчык, то на полі павінен быў з'явіцца Мікіта Кувцік, новы футбаліст, 23гадовы, хаця пад 22-м нумарам выступае. Ён выхаванец футбольнага клуба «Слуцк», выступаў за юнацкія каманды, выступаў за дублёрны склад гэтай каманды з Мінскай вобласці. А апошнія 2 сезоны правёў якраз такі ў футбольным клубе Асіповіч і пагуляў, атрымліваецца, у першай лізе, а зараз якраз такі, я так разумею, на праглядзе знаходзіцца. Ваня Каленскі ці зачэпіцца за мяч зачапіўся, але перадача атрымалася недакладна, і Даніла Дорожка не зрабіў забег на свой 4-й гол. Чакае нас аут, наколькі я разумею, за бакавую мяч выйшаў, а не за лінію брамы. Так, сябры, абяцаў я звярнуць увагу на вашыя каментары пасля перапынку. Алекс і Антось, прывітанне вам. Прывітанне і табе, Павел Лока. Ведаем мы, хто з заўзятараў хаваецца пад гэтым нікнеймам. Крум піша, куда прапал Старіков. Ну, я, в прынцыпе, у першым тайме адказваў на гэта пытанне. Для тых, хто не ў курсе, яшчэ раз нагадаю, што Сеня Старіков мае праблемы са здароўем. Павінен вярнуцца, чакаем яго ўжо ў сезоне, і ў сезоне, спадзяюся, у Сені будзе трошку лепш дысцыплінай, чым было ў папярэдніх матчах, калі ён ужо 2 чырвоныя карткі паспеў атрымаць у перадсезонных гульнях. 2 чырвоныя, была яшчэ адна з дублем Мінска. Зараз пабачым атака «Трактара» 1-1 і... Гэта было прыгожа, і зноў жа у нас сёння футбалісты страляюць не адным голам, а ўжо нейкімі дуплетамі ці трыплетамі, бо зноў жа бачу, што 10-й нумар адзначаецца голам, і лік робіцца на самом пачатку тайма 3-2. Да, выніковымі атрымліваюцца апошнія матчы Крумкачоў і Трактара. Давайце наогул прыгадаем, як у апошнія сезоны гуляюць гэтыя дзве каманды. Ну, калі сабраць за апошнія 2 сезоны, то ў мяне атрымалася, што, здаецца, 2 перамогі за Крумкачамі, 4 нічыі, ажно 4 нічыі было ў гэтых матчах, і адна параза была на рахунку Крумкачоў. Гэта якраз такі матч першага кола ў минулым сезоне. Ці неяк дапоўніш, Антось, бо бачу твае канспекты, падкажы, калі ласка. Так, ты маеш рацыю. Менавіта так усё і было. 2 перамогі за нашым клубам, 4 нічыі і адна параза якраз вось у першым коле мінулага года. Тады нарцары БДУ прайгралі Трактару з лікам 3-1. Голам тады ў нашай камандзе адзначыўся Андрэй Кухацкаволец. Да, і калі прыгадваць той матч, то падзялюся такім уражаннем, калі сябры памятаеце вы тую гульню, што выдатна ў тым матчы згуляў брамнік Трактара Андрей Напорка. Якраз такі шмат сейваў мы бачылі на ягоным рахунку, былі незразумелыя паўзы ў той гульні. Ну, карацей, не гэта істотна. Мы працягваем. Перадачу Мікіта Аўсянік атрымлівае. Пас на Папаву. Патрапляе мячу з абаронцу Трактара, і мы пабачым другі кутнік. Другі ўвогуле і другі в складзе Крумкачоў. Так. Трактар кутнікі сёння не падаваў. Ну што ж, пабачым, што могуць узяць з гэтага кутніка нашыя гульцы. Мікіта Аўсянік навес. Алексей Баранаў б'е, але, на жаль, міма. Спрабуе падставіць ногу той самы якраз Мікіта Кухцік, але гэта яму не ўдаецца. Да, можа, мог адбыцца такі адзін з самых хуткіх дэбютных галоў, напэўна, ў гісторыі Крумкачова. Гісторыя ўжо гэта налічвае 10 сезонаў. Ужо все, здаецца, толькі учора з'явіўся гэты клуб, за які шмат хто з нас заўзее і шчыра перажывае, а ўжо вось 11-й сезон неўзабаве стартуе для Крумкачоў. Крумкачы, народны клуб!
Сябры, спадзяюся, што вы чуеце ў трансляцыі, што і сёння наш клуб не застаўся без падтрымкі, даехалі заўзятары і сюды ў ці то пасёлак, ці то аграгарадок. Мы з Антосем так і не разабраліся. Октябрьскі нам тут аператор трансляцыі падказвае, што это наогул пріса. Карацей, сябры, не гэта важна. Важна то, што недзе мы на ўсходзе ад Мінска з вамі назіраем гэты футбол, і нават сюды даехалі нашыя заўзятары, знайшлі часу ў свой выходны, каб падтрымаць каманду. Ну што, абараняемся мы. Нагадвае сітуацыя тую, якая была на першых хвілінах першага тайму, калі падпрыціснулі нас якраз такі футбалісты трактара і вымусілі абараняцца на першых хвілінах, а ўжо ў самай сваёй першай контратацы адкрылі мы лік у матчы. Паназіраем, як яно будзе зараз, бо сёння удала наша каманда карыстаецца сваімі нешматлікімі магчымасцямі. І асабліва удала гэта атрымліваецца рабіць у Даніла Дарожкі. Я думаю, у вас, як і ў мяне, маглі быць пэўныя пытанні па ягонай форме, па ягонай гульні ў папярэдніх матчах, але сёння ён, будзем шчырымі, больш радуе, чым выклікае пытанняў. І шмат работы выконвае, а рэгулярна апускаецца ніжэй у пошуках мяча, дапамагае прэсінгаваць суперніка, карацей, выдатна праяўляе сябе, хаця, скажу шчыра, можа, я недзе нешта і не дагледзеў, калі што, дзяліцеся, выпраўляйце. Я сейчас зазірнуў каментары. Ну что ж, Косука отдае мяч на Зайцева. Зайцев наперед на Славу Попаву. Справа просить Косука передачу. Слава отдае налево на Зайцева. Зайцев, жаль, трапляе мяч у абаронцу. І зноў жа мы побачым кутнік у выкананні футбалістаў Крумкачоў. Да, пишут нам в комментариях Антон, здорово, Борис и Антон. Ну и мы рады вітаць сябры вас, всіх, хто назіраецца гэтай трансляцыі з намі. Бачу, што нас трошки побольшало ў параўнанні з першым таймом. Прыемна, што вам цікава назіраць і таварыскія матчы нашай каманды. Ну што ж, яшчэ адзін кутнік у выкананні нашай каманды, Мікіта Аўсянік каля мяча. Да, мусіць ёсць сёння вецер, бо трошку выклікае пытанне пастаноўка мяча ў футбалістаў сёння. Ну, падае. Першыя на мячы футбалісты трактара, але застаўся ў нашых. Косука спрабуе ударыць, але трапляе у таго самага Романа Бурца. І ўжо трактар пачынае сваю атаку. Я, крычыць Віталь Загмантович. Точно, я могу, конечно, помыляться, але есть уражение, что под 4-м номером у трактора гуляе Иван Корженевский, той самый футболист, який провел один матч за Крумкачу другой половины минулого сезона, але я не могу сказать однозначно. Подобно. Побачимо так. Косик, удар. На месцы Брамник. Умничек. На месцы Брамник трактора. Зноў жа мы побачым кутнік, але на гэты раз ужо супрацьлеглага фланга, супрацьлеглага краю, але выконваць яго будзе ўсё той жа Мікіта Аўсянік. Што ж, паглядзім, можа, з гэтага кута будзе больш удала, але то ўжо, канешне, забабоны. На жаль, не атрымаўся ўдар у нашага Славу Папавы. Але цікавы розыгрыш мы з тобой побачылі. Больш бы такіх розыгрышаў паназіраць цягам сезона, бо ёсць куды расці нашай камандзе і дзе прыбаўляць, як кажуць. Трачынскі выбегае выводзіць сваю каманду ў контратаку, дае налева на Бурца. Прыемна, што нават двух запар футбалістаў пазнаў я, але з трэцім ужо ўзнікаюць праблемы. І што, Колскі падштурхнуў у спіну футбаліста трактара, і ёсць магчымасць для небяспечнага стандарта ў гэтай каманды. Пакуль зазірнем зноў жа ў каментары, трэба з імі пакрысе разбірацца. Пра Лынько какие-нибудь новосці есть? Піша нам Крум. Ну што, Крум, трэба ісці заўтра на сустрэчу з заўзятарамі, каб даведацца, ці будуць нейкія навіны пра Сергея Лынько. А калі больш сур'ёзна, то сочым за навінамі, я думаю, неўзабаве будуць пэўныя навіны і на гэты конт. Тож, побачимо штрафне выкананне, прабачце, футбалістаў трактара. Спадзяемся, што... Так, Януш Ладуцька першы на мячы. Вбівае мяч па-за межы штрафной, але атака трактара будзе працягвацца. Да, ведаеш, бачачы тое, як Януш выцягнуўся ў паветры, мне прыгадваецца адразу, вот Атлант расправіў плечі, да, якраз такі это было зараз, здаецца, пра Януша. Ён проста выпраставаецца крылы на штрафной. Атака. У той жа Даня Дарожка атрымлівае мяч.
Баранов. Баранов по центру. Слева пропонує себе Овсяник. Мяч. Прострел. Коленский. Мяч трапляє у Брамника. І, на жаль, нема кого подобраць гэты мяч і яшчэ расстрэліць. У гэтай сітуацыі я ўжо не магу крытыкаваць ні ў якім разе Ваню Каленска, все правильно рабіў. Дорожка, атрымлівае шанс. Ці будзе чацвёрты? Спрабуе ударыць, але мяч звальваецца з нагі, але атака працягваецца. Ваня Каленскі. Ай, Ваня. Что с вами? Ну, будем шчырымі, калі ў першым тайме ў падобнай сітуацыі Вячеслав Папава не пашкадаваў мяча для партнёра, то Даніл Дорожка трошку мог бы раней падзяліцца гэтым мячом з Каленскім. На больш выгоднай пазіцыі быў Ваня, і можа быць лік ужо быў 4-2 на карысць нашай каманды, а пакуль маем, што маем. І што, фіксуе парушэнне правіл ўсё ж такі ў цэнтры поля, да, трошку адкладзенае такое парушэнне, і трактар разгуляе зараз мяч ужо на нашай палове поля і будзе спрабаваць скараціць все ж такі, ну як скараціць, ужо просто зрабіць лік роўным, бо ўжо не такая упэўненая перавага ў нашай каманды. Нагадаю, на другі тайм выходзілі з лікам 3-1, цяпер ужо, дзякуючы хуткаму голу ў другім тайме, лік 3-2. Тым цікавей нам і у тым ліку нейтральным заўзятарам будзе назіраць за гэтай гульнёй. А пакуль скарыстаюся магчымасцю і зноў жа зірнуў каментарый Крум, але не той сапраўдны, не трушны, нейкі іншы Крум піша: дайце мікрафон Андрею Кулінічу. Я думаю, Андрею Кулінічу мікрафон не трэба, ён як Стэтхэм, яму, в принципе, мікрафон не патрэбны, ён мацней за гэта ўсё, ён і без мікрафона можа каментаваць для вас гэты матч. Вы, в принципе, і так гэта чуеце. Бачу каментар зноў жа ад ліпавага Крума і на Заюні. Ну, давайте пакінем гэта, калі ласка. Зараз мы бачым атаку трактара, але Віталь Загмантович выходзіць, забірае мяч у рукі, спрабуем распачаць нашу атаку. Да, пакіну без адказу каментарый і на Заюні, хай разбіраюцца, да, аўтары гэтага каментара. Зайцев мой кумир, читаю я черговый комментарий, Илюша Зайцев. Ну, я так разумею, один з самых популярных футболистов у гэтым сезоне ў складзе нашай каманды. Другі сезон ён уже будзе праводзіць, і больш яшчэ все больш і больш давяряю яму Сергей Казек, і нават даверыў у адным з папярэдніх матчаў капітанскую павязку. І што паказвае? Галоўны не? Ад брамы. Ад брамы, да. Змагаўся з Іваном Крыжанёўскі, здаецца, Вячеслав Папава, да. Але нічым не скончылася гэтае змаганне. Хаця, ну, Папава сёння суперкрутую перадачу выдаў у першым тайме, яго адзначым хаця б за гэтае. Што ж, у нас замена адбываецца замест Івана Каленскага. Калі не памыляюся, на поле выходзіць Ростислав Серы. Хочется верить, что не памыляюся ты, бо я таксама слаба бачу адсюль здалёк. І няма у нас рэзервовага арбітра з табло, але да, сапраўды Каленскі і Рудзінок. Замест Папавы. Так, бачым, слаба Папава таксама сядае на лаву. Так, чакай, Папава, і хто сышоў з поля яшчэ? Каленскі, Іван Каленскі. Зразумела, все, дзякуй. Але Рудзінок, я так разумею, больш глыбокую пазіцыю выйшаў, да, чым тыя футбалісты, футбаліст, замест якога ён выйшаў, бо што Каленскі, што Папава, гэта, я так разумею, сёння выконвалі ролі вінгера ў гэтым матчы. Косука ўжо на левым фланзе. Ад нашага футбаліста мяч выходзіць па-за межы поля. Да, сапраўды не разумею, я вось гэтыя згадкі Юні у трансляцыі, у каментарах пад трансляцыяй, да, бачыў я наадварот у матчах Юні, што каментатары ад крумкачоў якраз такі залеталі ў гэтай трансляцыі і наводзілі шораху, так бы мовіць, але вось цікава бачыць нейкая незразумелага ліпавага Крума, які спрабуе нешта разганяць пра Юні. Я нават не ведаю, што за клуб такі Юні, я цяпер ужо ведаю Юні X-Labs, нешта такое, трэба да гэтага прызвычайвацца і знікацца. А калі ласка свае ноткі хейту пакідайце дома, на жаль, не магу вас баніць, але з вялікім задавальненнем зрабіў бы гэта. Што, Баранов, пас на Зайцева, Зайцев у цэнтры поля. Знаходзіць Дзяніса Рудзянка, прастрэл на дорожку, ці будзе чацвёрты? Не. На жаль, ад нашага гульца выйшаў мяч па-за межы поля. Ну да, так мы, можа, пабачылі б сёння
покер у выканании Даниила Дорожки. Крум пишет, интересно во втором тайме, что поменялись местами Дорожка, поменялись во втором тайме Коленский центр-форвард, Дорожка правее играл. Ну, есть такое, да, Крум, як завжди, все подмечает. Дякую, сябры, што сёння ўзаемадзейнічаеце з намі. З вами заўжды цікавей глядзець гэты матч, не гледзячы на тое пазітыўныя ці негатыўныя каментары мы бачым ад вас. Зазірнем тым часам на гадзіннік, там ужо 60-я хвіліна канчаецца, то бок, в прынцыпе, паўгадзіны нам назіраць яшчэ гэты матч, бачылі мы ўжо замены, бачылі мы гол у другім тайме, не бачылі мы толькі, здаецца, замены ў складзе трактара. Ці прапусціў нешта я, Антось? Крыжаневский шел. Была замена в складе трактора у перапынку. У перапынку, так, Перапынку была. Добра, да, цікава ведаць, што Крыжанёўскі праходзіў прагляд у тым жа Uni X Labs, але мусіць не задаволіў ён якраз такі, не адпавядаў патрабаванням, якія выстаўляў трэнерскі штаб гэтай мінскай каманды, і цяпер ужо, я не ведаю, ці то з'яўляецца футбалістам трактара, ці знаходзіцца тут толькі на праглядзе, ну, нам гэта ў меншай ступені важна. Рудзінок перахапіў гэты мяч, змагаецца, хаця бачна, што саступае па габарытах футбалістам трактара. Мельник на серого, Ростислав по фланзе, але далеко отпустил мяч. Вельми далеко. Ужо усе гульні, якія ён у нас, все чакаюць гол Ростислава Серага, яшчэ з таго часу, калі ён за нас гуляў. Але пакуль што апошнія галы, калі не памыляюся, Ростислава Серага былі якраз у перадсезоннай таварыскай гульні з салігорскім партызанам. Да, было это досыць давно, і... Так, тады ён 2 галы забіў. Ну што, толькі хацеў, да, я літаральна вось зараз прыгадаць тое, што нешта даўно мы не бачылі небяспекі ля нашай брамы, не тое, каб хацелася, але проста канстатаваць гэты факт хацелася. І вось трактар паспрабаваў зрабіць сваю вылазку, але пакуль гэта ўсё вельмі далёка ад таго, што можна было б назваць галевым момантам. І парушалі ж правілы на Алексея Баранове, але не фіксуе гэта парушэнне галоўны арбітр. І што, можа быць, добра, што нічым не канчаецца якраз такі вось гэты стрэл гульца трактара, гульца пад нумарам 77, бо сапраўды было відавочна ў мяне такое адчуванне, што на Баранове правілы парушалі, але са свістком сёння не я, нават не Андрэй Кулініч, а галоўны арбітр, якого мы не ведаем. На вялікі жаль. Чакаем ужо, шчыра кажучы, пачатак сезона ў другой лізе. Сумую я, канешне, па пратаколах, каб ужо ведаць імёны, прозвішчы арбітраў, суддзяў. Ой, молодец. І якраз такі новы наш футбаліст, нагадаеш, Антось? Мікіта Кухцік. Мікіта Кухцік надзейна згуляў у гэтай сітуацыі, не памыліўся, вынес мяч не толькі ад сваёй штрафной, але зрабіў гэта яшчэ і дакладна. Осука на Зайцева, ля удар. Хорошо, молодец. Удар непрыемны, але па пазіцыі, дзе знаходзіўся брамнік, таму не стала гэта нейкай свыш складанай задачкай для яго. Ну што, мусіць чарга трактара, вось такая адрезак у 5 хвілін, дзе трактар будзе гэты мяч кантраляваць. В прынцыпе, у нас мяняюцца каманды. Ініцыятыва пераходзіць ад адных да другіх, і зараз мусіць вось тыя 5 хвілін, калі будзем назіраць якраз такі валоданне мячом у выкананні трактара. Левым флангам эта атака развіваецца, і што, я чакаў ужо падачу, але праз кароткі пас спрабуюць зрабіць футбалісты, і да, пад мае і пад воклічы Антона Роман Бурец паказвае, напэўна, не тое, на што мы з вамі хацелі б паглядзець. Праверыў я ў перапынку дадатак Беларусь футбол, гляджу, што у складзе Бумпрома сапраўды значыцца дакетуль Роман Бурец. Магчыма, вось тая версія, якую я выказваў, што ён проста запаўняе заяўку, яна сапраўды праўдзівая, бо сёння вельмі мала футбалістаў у трактара. Ну, вось папярэдні матч іх таварыскі супраць Юні, там, здаецца, 12 гульцоў усяго было у ростары гэтай каманды, то бок сапраўды ёсць пэўны дэфіцыт. Што Зыгмантович праз кароткую перадачу спрабуе вывесці сваю каманду ў атаку.
Да, вельмі коротко сёння спрабуюць гуляць футбалісты нашай каманды, ну не сказал бы я, Дорожка. что это нечто новое, да. Перед ім простора. Слева прапановывае себе Ростислав Серы. Ас на Зайцева, Зайцев. Злева Аусянік, атрымлівае мяч. Ці будзе навес у штрафную? Навес ідзе. Першым абаронца трактора, але мяч у нашых Ростислав Серы. Мяч захаваў, пас на Алексея Баранова. Откидывая на Зайцева, Зайцев б'е. Гол! І, мусіць, з 4-й ці з 5-й спробы Ілля Зайцев кладзе свой гол на 65-й хвіліне, можа быць на пачатку 66-й, не так гэта важна, але адзначаем другі гол у міжсезонных матчах ад Іллі Зайцева. Памятаем контратаку у Бабруйску. Антось, мы з тобой каментавалі гэтую гульню, да, калі скарыстаўся Ілля памылкай абаронцаў Белшыны. І бачым яшчэ больш выдатны, выкшталцоны такі якасны гол у выкананні Іллі Зайцева. Прыстрэльваўся ён і стрэліў, калі трэба. Якраз. Вышел 98-й, по-моему. Да, сябры, і адразу пасля гэта адбылася ў нас замена. Бачым, што... Хаця, можа, не толькі бачым, вы чуеце ў трансляцыі голас сок-каментатара Андрэя Кулініча, кажа, што Зайцев сышоў. Гэта сапраўды праўда. Асталося разабрацца, хто замест Зайцева выйшаў. Да. Улічваючы, што не маем мы пратакола з нумарамі, будзем разбірацца візуальна, хто ж на полі з'явіўся. Васюк, по-моему. Так, падказваюць нам хутчэй за ўсё Васюк, гэта быў. Да, недалёка ад нас з табой, то есть палове поля знаходзіцца гэты футбаліст, таму складана яго ідэнтыфікаваць, шчыра кажучы, плюс яшчэ не ўсіх мы так добра ведаем. Герава мы ведаем па прычосцы, умоўна кажучы, да, Кухціка мы ідэнтыфікавалі, таму што ён выйшаў у цэнтр абароны, ў прынцыпе. Ведалі, што это цэнтральны абаронца. А вось, ну, будзем лічыць, што Васюк, будзем называць гэта футбаліста Васюком. Так, хутчэй за ўсё гэта ён. У астатніх мы больш-менш, ты казаў, ужо ведаем. Ну, той самы Васюк, шчыра кажучы, імя якого мы з табой і забыліся. Алексей, да, сапраўды правільна мы з табой прыгадвалі, правільна падказваюць нам. Таксама малады футбаліст, выхаванец Крымкачоў, выступаў за, мусіць, У-18 нашу. Ось, а мінулы сезон правёў за Колас. Добра, Серы згуляў у падкаце, цяпер Алексей Баранов. Той жа Серы справа просіць перадачу, атрымлівае яе, ці будзе удар. Ну, бі, Серы, бі, Ростислав, бі! Блин! І мой заклік, і заклік заўзятараў, але не пачуў Ростислав. Да, сябры, мусіць, адыду я на некалькі Не хвілін пачуў Ростислав наш заклік, не за пачуў. свечкай, і трэба ісці ставіць яе ў бліжэйшую царкву за тое, каб у Ростислава атрымалася. Мне здаецца, сапраўды ўжо нейкі пункцік у галаве ў Ростислава ёсць, бо было ўсё ў яго. І шанец, і прастор, і час, і трэба было, напэўна... Так, забівай не хачу, але вось... Нешта такое, я ўжо нават сам не магу зразумець, што тут не дазволіла яму забіць. Здавалася б, было ўсё. Ну, але пакуль што лік на нашу карысць даволі буйны, але такія моманты трэба рэалізоўваць. Між іншым, Скончу просто про Васюка. Я адзначу, што за У-18 мусіць нашу выступаў. Ну, а мінулы сезон у складзе Коласа з чэрвеня ён правёў. А вось цяпер спрабуе паказаць сябе ў складзе нашай каманды. І што? Зноў жа, той же Ростислав Серы. Па правым фланзе спрабаваў прайсці, парушаюць на ім правілы футбалісты трактара. Пабачым і чарговы штрафны удар. Аўсянік яшчэ на полі, ці хто пойдзе выконваць? Аўсянік яшчэ на полі. Рудзінок бяжыць да мяча, я бачу. Бо Аўсянік нават не зварухнуўся са свайго месца, мусіць аступіць права Дзенісу Рудзінку выканаць гэта стандартнае становішча. Разгулялі яны хуценька гэты мяч з якраз такі Тимофеем Мельнікам. Коскі. Мяч все ж таки даходзіць да Аўсяніка і можа якраз такі навес у яго на выкананні мы Алексей бачым. Васюк, ці дабяжыць? Молодец. Дазмагаўся да апошняй, да, давайте адзначым гэта. Я ўжо думаў, што мяч выйдзе. І што, ёсць праблемы са здароўем у каго? Врезался в эту. Да, бачу, што ляжыць якраз такі футбаліст у чорным. Это, напэўна, якраз Алексей Васюк. Васюк. Алексей Васюк.
Я магу толькі папляскаць у ладкі ад таго, як крута дазмагаўся за гэты мяч Алексей, і момант, які быў, в прынцыпе, выглядаў так безнадзейна, бесперспектыўна, і ён апынуўся ўсё ж такі з заходам на галявы якраз такі. Аказваюць Алексею дапамогу, спынілі гульню, цікавіцца станам здароўя галоўны арбітр. Ну, молодец, до конца был. Да, не хацелася б такой Ну, усё добра, як бачу. сітуацыі, да, губляць футбалістаў, тым больш, ну, бачыце вы заявку каманды, не такая нашматлікая насамрэч. І кожны футбаліст, так бы мовіць, на вес золата, як кажуць. Так, ну усё добра бачым з нашым Алексеем, вяртаецца на гульню. Да, цікава, ці добра ўсё з бардзюрам, у які ён урезаўся, бо Алексей это нічога не бярэ, спадзяюся. А вось бардзюру, газону, там, я не ведаю, мог ён атрымаць. Бурец вырезаў выдатна на 10-го нумара, які мог заходзіць на хет-трик, але не атрымалася сустрэцца ўдалым чынам з гэтым мячом, і ўжо праз тую ж самую кароткую перадачу спрабуюць выйсці ў сваю атаку крумкачы. Гэта, канешне, за такое можна паплаціцца насамрэч. Добра, што не ў створ аддаваў гэтую перадачу зараз абаронца нашай каманды, бо мог быць такі досыць эпічны, камічны аўтагол, які потым добра мог бы разляцецца на абсягах інтэрнэта. Серый. Парушаюць правілы нашы гульцы. Был. Ось як. Серый сам жа памыліўся, сам жа вырашыў выправіць сваю памылку. Ну, зрабіў, на вялікі жаль, это з парушэннем правіл, і ёсць магчымасць такой пазіцыі прыкласціся па мячы. Не так добра я ведаю склад трактара, не ведаю, хто тут можа якраз такі скарыстацца такой мажлівасцю, але ў любым выпадку пазіцыя выглядае вельмі перспектыўнай. І досыць якраз такі слабую, на мой погляд, сценку будуе ў гэтай сітуацыі Віталь Зігмантовіч, і можа за гэта зараз паплаціцца. Вот толькі два футбалісты ў ёй, не, ўсё ж такі ідзе падача, і Ілля Трачынскі, паходу, як мне здаецца. Ой, молодец, Виталий. Скідваў на Каржанеўскага, і мяч у руках Віталя Зігмантовіча. Ўсё вы бачылі, не разгубіўся наш брамнік і спрабуе хутка ўвесці мяч у гульню, да, не губляе ні секунды. Ўжо з мячом Дзяніс Рудзінок на правым флангу перспектыўна забегаў Серы. Таго ж Данілу Дорожка, але... Вось як ты казаў, што мог бы быць такі кур'ёзны аўтагол, то застаецца мне толькі прыгадаць кубкавую гульню паміж крумкачамі і тым жа трактарам, калі... Зараз даглядзім гэтую атаку. Выкананне футбалісту трактара. Ось тады той самы момант быў... Каржанеўскі прыгадвае сваё мінулае ў крумкачах і скідвае мяч на партнёра па камандзе. Дорожка адказвае тым жа і недакладнай перадачай. Адзначыўся Даніл, але ўсё гэта не важна, бо становішча па гульнёй запальвае бакавы арбітр. Да, то есть прыгадай, што за кур'ёзны гол ты хацеў. Ну, гэта была кубкавая гульня. Паміж гэтымі камандамі якраз сустракаліся крумкачы з трактарам тады. Была па фінале гэтай гульні была перамога наша 5-0. І вось адзін. Зараз даглядзім атаку. Бурец на замаху забраў аднаго, прыбраў аднаго, але ну, хто такі Бурец, а хто такі Януш Ладуцька? Бурец і пазногця не каштуе нашага капітана, таму Януш выдатна згуляў у гэтай сітуацыі і штрафны на карысць нашай каманды. Так, як казаў адзін з каментатараў, што зусім ашалеў, там, дарэчы, Януш Ладуцька. Вось адзін з тых галоў у браму трактара быў якраз пасля кур'ёзнай памылкі, калі абаронца трактара, які гуляў пад першым нумарам, дарэчы, калі не памыляюся, прозвішча Ярышка ў яго было, адкінуў мяч свайму брамніку, але не разабраліся, і Сергей Кімцоў закаціў мяч у пустую браму. Да, цяпер закаціць мяч у браму ёсць такая магчымасць у футбалістаў трактара, але зноў жа ўдала, ўжо не ў першы раз гуляе Мікіта Кухцік, выносіць мяч галавою за межы штрафной, але падбор за футбалістамі трактара. Трэба абараняцца і захоўваць канцэнтрацыю надалей. Зноў жа кідаюць у прарыў. Не паспеў Дорожка, не паспеў наш Даніла. Цікава, на чый адрес Сергей Казека кажа, ты только вышел, ну, напэўна, на адрес Васюка, меў на ўвазе ён, што, можа, трэба было трошку прабегчыся з мячом, а не адразу аддаваць эту перадачу на Дорожку. Ну, нам застаецца толькі гадаць, што меў на ўвазе Сергей Казека. Прыходзьце на заўтрашнюю... Рудзянок добра
Пропхнул мяч на Тимофея Мельника. Сам иди! Да блин, ну... На жаль, ничем не скончился гэта проход у выкананні нашага Сам правого оборонцы. шел и искал кого-то. Офсайд. Офсайд запаливает. Офсайд запаливает судья. Сябры, шкада, што няма трэцяга мікрафона, я бы его аднёс зараз бліжэй да лавы запасных нашай каманды, бо паслухаць Сергею Казеку зараз дараго каштуе, ты чего туда бежишь? Сапраўды ёсць, напэўна, нейкія непаразуменні паміж планам на гульню Сергея Казекі і паміж тым, што робяць зараз ягоныя футбалісты. Ну добра, што цяпер сезонныя матчы, ёсць час яшчэ паразмаўляць, зрабіць высновы, каб у сезоне ўсё, як кажуць, было ў парадачку. Засталося зразумець, што будзе ў гэтым сезоне, хто будзе супернікамі нашай каманды. Ось, бо па ранейшым раскладзе это быў паўночны дывізіён другой лігі з 11 каманд, але цяпер все максімальна незразумела. Чакаем мы, чакаю я, каб зразумець все ж таки, у якім фармаце будзе праходзіць тая другая ліга, і што 77 нумар не прабіў гэтай сітуацыі, аддае направа, там навес і першы на мячы. Зноў пенальці ставіць у нашу браму. Ці не? Я так разумею, Януш Ладуцька правілы парушаў, і пабачым мы пенальці. Другі пенальці ў гэтым матчы, і я так разумею, ёсць магчымасць аформіць хіт-трик у 10-га нумара. Да, сапраўды ён для мяча, ўсё максімальна лагічна. Але нагадаем, што першы пенальці ў гэтым матчы атрымаўся недакладным, невыніковым. Мяч на сябе прыняла папярэчына брамы нашай каманды. Паглядзім, што будзе зараз, ці атрымаецца з другой спробы. Ну, з другой все ж таки атрымліваецца гэта, і ўсё ж таки ёсць адзін з двух рэалізаваных пенальці сёння, і лік такім чынам робіцца 3-4, все яшчэ на карысць Крумкачоў на 77-й хвіліне матча. Прыгадаю, што год таму мы таксама бачылі пенальці на гэтай вось смалявіцкай зямлі, але пенальці тады выконваў, прыгадаем, Андрей Стрыжэус. Чаму прыгадваю той пенальці? Досыць камічна ён по выніку выглядаў, бо Андрей тады ў брамніка Жодзіна Южна Антона Шунто запытаў, ну што, у які біць? Ось, адказа не атрымаўшы, мусіць, ці атрымаўшы нейкі свой, там, я не ведаю, не дайшло гэта да маіх вушэй. Ось, прабіў і забіў той пенальці Андрей Стрыжэус. Андрей, які ў першай палове мінулого сезона выступаў за Крумкачы, а ў гэтым сезоне будзе абараняць зелёна-белыя колеры футбольнага клуба Асіповіч, дзе ён, в прынцыпе, чалавек не новы. Так, ён з Асіповічаў, дарэчы, да нас і прыйшоў. Вярнуўся на ўсход Беларусі. Спрабуюць распачынаць атаку нашыя гульцы. Дорожка аддае налево, там Мікіта Аўсянік. Жаль, нічого не атрымалася пропхнуць мяч далей. Мяч абаронцаў Трактара. З правага на левы фланг. Бурэц. Другі раз у гэтым матчы ўжо ўдала серы гуляе ў падкаце. Адзначым і гэта. Можа, Расціслава трэба перакваліфікаваць у абаронцы. Ось, там ягоныя падкаты будуць яшчэ больш дарэчнымі, і там будзе ад іх яшчэ больш плёну. Ну вось якраз хацеў сказаць, што з языка зняў. Таксама такая думка ўзнікла ў мяне, што, мабыць, трэба перакваліфікавацца нашаму Расціславу на пазіцыю ніжэй. Ну, бачылі мы Расціславу ўжо на правым флангу нападзення, пра гэта пазней, бо становішча па-за гульнёй ўсё ж такі запальвае, і можна было б жоўтую картку выдаць футбалісту Трактара ў гэтай сітуацыі за удар па мячы пасля свістка, але замест гэта сігналізуе пра ажно трайную замену галоўны арбітр сённяшняга матча. Ну, сябры, нават не будзем мы спрабаваць здагадацца, хто ж там каго памяняў, бо без пратаколу, без такого добрага ведання складу Трактару гэта будзе зрабіць амаль немагчыма. Калі ёсць заўзятары Трактара, у каментарах, то, сябры, падказвайце, цікава будзе і такое пабачыць. Да, сябры, падкасці вы ў каментарах. Крум, прывітанне зноў. Если я нарушаў, то Куцік, а не Януш. Гэта я пагаджуся з табой, бо трансляцыю глядзіш ты. Ёсць магчымасць адгартаць трошачку назад, паглядзець, з боку якого футбаліста было парушэнне. Ну, у любым выпадку, пакуль добра выглядае Куцік якраз такі. Вось, але будзем назіраць яго больш доўгім адрэзку. Дорожка, ну што, заход на покер, удар. Адбівае мяч брамнік, але, на жаль, нікога няма, каб падстрахаваць і дабіць.
Мяч у браму. Ну, досыць бесхітрасна згуляў у гэтай сітуацыі якраз такі дарожка. Можна было згуляць ўсё ж такі больш арыгінальна перакінуць, прабіць верхам, але так нізам. Ну, гэта было бесхітрасна, будзем шчырымі, таму ўсё ж такі лік і застаецца 4-3. Ну, тым цікавей нам будзе назіраць апошнія 10 хвілін гэтага матча. Сапраўды зазіраю я у трансляцыю, гляжу, што 10 хвілін, да, 10 хвілін засталося нам назіраць асноўнага часу гэтага матчу. Я не ўпэўнены, што сёння пабачым нейкі там дададзены час. Спадзяюся, што хаця б 90 хвілін згуляем і сёння. І ледзь на роўным месцы не памыліліся у простай сітуацыі футбалісты Крумкачоў. Задзейнічалі брамніка свайго Віталя Зыгмантовіча. І пакуль вырашылі прытрымаць мяч, будзе пазіцыйная атака ў выкананні нашых футбалістаў. Спрабуюць зноў жа праз кароткую сярэднюю перадачу выйсці якраз такі ўжо ў сваю атаку. Справа Мельнік просіць мяч, яго не атрымлівае Рудзінок. І што, і ледзь не памыліліся зноў жа, да, трэба быць больш пільнымі, бо не хочацца выпускаць гэтую перамогу. Хацелася б скончыць перадсезонку на мажорнай ноце, а не вось такой нічыёй ці паразай ад трактара. Між тым, пакуль лік 4-3, давай прыгадаем, што самая выніковая гульня паміж гэтымі камандамі была ў мінулым сезоне. 4-4 згулялі мы ў матчы другога кола, сапраўдны трылер, мы ўжо прыгадвалі той матч. І з лікам 4-4 пра гэта пазней, да, сапраўды. Косука падтапляе ў абаронцу трактара. Хорошо, правильно все делает. Ну, вельмі шмат ног было на шляху падчас перадачы, і вось так агрэсіўна рукамі, і гэта пенальці, гэта відавочнай. Не стрымаў сябе футбаліст у бела-чырвона-белай кіпе зараз, і пабачым мы пенальці не толькі ў браму Крумкачоў, але і ў браму футбольнага клуба «Аўтазаводзец Трактар». Не-не-не, Коске не надо. І што, зноў жа Коске выбіраюць не надо. футбалісты, хто Янус, будзе выконваць гэты пенальці. Ну, сапраўды, японскаму нашаму футбалісту Тут не бьет. хочацца выканаць гэты пенальці, але ўсё ж такі ля мяча капітан, штатны пенальтыст Крумкачоў Януш Ладуцька ў мінулым сезоне падчас матчу у яго была 100% рэалізацыя, былі праблемы з выкананнем пасля матчу в пенальці. Што будзе зараз? Удар. І адбівае мяч футбол. У мяне пад гэтыя сябры словы нават мікрафон, петлічка моя вылецела. Не забіў. Януш, да, можна было рабіць лік 5-3 і спакойненька дагуляць гэты матч, але ўсё ж такі бачым, што сёння ёсць праблемы з рэалізацыяй пенальці, як бы па XG ему не выдавалі 0,8, але ўсё ж такі ёсць праблемы. Адзін з трох сёння толькі рэалізавалі пенальці, і на поле з'яўляецца, хто б вы думалі, любімец заўзятараў, да, Канстантин Куімов. Замест каго, Антось, падкажаш? Коске. Так, мы бачым, на полі няма Косука намікаты. Відаць, замест нашага японскага нападніка і выйшаў Косця. Ну, магчыма, вырашыў правучыць яго трошку Сергей Казек. Пабачым кутнік, навес Аўсяніка. Удар. Выкананне І таго самага Косці. Меў магчымасць Канстантин Куімов адзначыцца першым сваім голам за Крумкачыха і ў таварыскім матчы добра прыкладаўся. Ну, праваногі футбаліст Косця, калі памыляўся я, але і з левай атрымалася зараз досыць небяспечна. Але мяч трошку... Памыляецца Ростислав Серы. Ну, нарэшце мы дачакаліся першага гола Росціка. Колькі мы гэтага чакалі? Сябры, я не дарма адыходзіў за свечкай, каб паставіць яе якраз такі за гол, за перспектывы Ростислава Серага. Свечка дапамагла. Хай то была і святочная свечка на торце, але гэта не важна насамрэч. Важна тое, што лік робіцца 5-3. Гуляць нам яшчэ хвілін 6 асноўнага часу. Тым цікавей нам будзе назіраць, ці хопіць трактара на тое, каб адквітаць гэты дэфіцыт у 2 галы. Паназіраем, не так шмат засталося, віншуем Ростик з першым голам, чакаем галоў у сезоне. Ну, а зараз мы можам пабачыць, што рыхтуецца яшчэ падвойная замена ў нашага клуба. Молодец. Каля Ой, хорошо. лініі поля Алексей Яўзрэзаў і Павел Гераў. Магчыма, у адной з бліжэйшых паўзаў яны выйдуць на поле. Вось якраз у гэтай паўзе. Ну, Тут нешта 17-го нумара трактара. сябры, я не хочу перадаваць тое, што адбываецца зараз на газоне, але не ўсё ў парадку з нервамі і, напэўна, трошку з... Ну, ладно, не буду казаць, з чым у 17-го нумара трактара. Чалавек, які зарабіў пенальці для нашай каманды, бачна, што не кантралюе ён сябе зараз і спрабуе правакаваць Ростислава Серага. Ну, будзем шчырымі, давайте
пазычым Ростиславу толькі не купляцца, не паводзіцца якраз такі на такія абразлівыя і нізкія паводзіны ў выкананні футбаліста трактара. Мы казалі, што трактар гэта часта пра бруд, часта пра нервы, але футбол ён тым і варты, што тут ёсць рознае, ёсць і добрыя праявы, а ёсць і адмоўныя, як мы з вами бачылі зараз. Ну, як мы бачым, у гэтай паўзе адбылася у нас падвойная замена. Замест Януша Ладуцькі і Даніла Дорожкі выйшлі на поле Павел Гераў і Алексей Яўзрэзаў. Добра, нават выдатна сёння адгуляў Даніла Дорожка. І бачым, што калі Януш сышоў, то ў пару цэнтральных апусціўся Алексей Баранаў. Ну, это ўжо для нас не навіна, шчыра кажучы, але спакайней бачыць Алексея на пазіцыі трошку вышэй у паўабароне. Але зараз на апошнія хвіліны матча. Што, перахопліваем мы мяч, і ёсць магчымасць якраз такі ў серага збегчы ў контратаку, ці хопіць у яго хуткасці, ну, хапіла яе, але ўсё ж такі Крыжанеўскі паспявае скінуць мяч назад на брамніка і мусім ужо абараняцца на апошніх хвілінах матча, хаця не сказаць так, што падпрыціснулі нас футбалісты трактара. Да, досыць высока падымаецца ў гэтай сітуацыі Косця Куімаў, чалавек, якога мы звыкліся бачыць на пазіцыі апорнага паўабаронцы. Я так разумею, па сітуацыі ў гэтым сезоне Костя можа і цэнтральную зону ў абароне страхаваць. Ну, карацей, паназіраем, як то будзе. Спадзяюся, што не будзе ў нас дэфіцыта футбалістаў і абыдземся мы без такіх эксперыментаў. Да, шчыра кажучы, улічваючы той такі накал, які трошку з'явіўся на поле ў апошнія хвіліны, хацелася б ужо, каб гэтую гульню мы скончылі без ўсё ж такі нейкіх пашкоджанняў, звыш эмоцый, рэакцый. Ой, молодец. Спокойно. Виталий Загмантович контролирует ситуацию. Забираем мяч у руки. Ну, давай будем шчырымі, сёння да яго пытанні абсалютна мінімальныя у параўнанні з той жа папярэдняй ці папярэднімі гульнямі, калі такія, в прынцыпе, ўзнікалі. Сёння пры гульні нагамі ён не памыляўся. На лініі брамы таксама ўдала згуляў. І што, Гераў пакуль трошку без мяча бегае на поле, хацелася пабачыць гэтага футбаліста з мячом, паглядзець, на што ён варты, і што Росцік ззаду падкраўся, як сапраўдны серы волк, але мяч не адабраў. Але адабраць мяч атрымалася ў Мікіты Аўсянніка, і зноў жа будзем спрабаваць выйсці ў адну з апошніх сваіх атак. Рудзянок на серага, той вяртае мяч назад. І няўдалая перадача на Яўзрэзава, той быў пад прэсінгам двух футбалістаў, і Роман Бурец, што пакажа свой індывідуальны ўзровень майстэрства. На вялікі жаль, і на наша шчасце ўсё ж такі не. Хацеў я пабачыць Герава ў гульні, але, напэўна, не такім чынам, у простай сітуацыі галавой скідвае мяч, ну, не па адрасе, шчыра кажучы. Павел. І што, відавочна, што на апошніх хвіліны падпрыціснуць нашу каманду футбалісты трактара, калі ёсць у іх на гэта нейкі эмацыйны і фізічны ресурс, паспрабуюць адквітаць гэты дэфіцыт у 2 мячы. Але ці атрымаецца, гэта вялікая загадка. Скажу шчыра, я не моцна ў трактар верую, ну і не мой гэта абавязак, але вось. Бурец пасля небяспечнага рикошету ад, здаецца, Дзениса Рудзенка, да, мяч прилятае ў рукі Віталю Загмантовичу, нікуды не спяшаецца наш брамнік. Трэба ведаць, калі варта паспяшацца, а калі можна і прытрымаць мяч. Часта ў мінулым сезоне хваліў я божачкі Фоміча, ну, карацей, Владзіміра Бушму, да, за тое, як ён філігранна, ўдала, хутка, імкліва водзіць гэты мяч назад у гульню. Але часам мяч трэба і прытрымаць. І што, Росцік серы, будзе заход на другі гол, будзе шукаць адрасата перадачы, ім робіцца Костя Куімаў. Назад. Еще раз, молодцы. Наш. Хотел сказать, побачым кутнік, але не. На думку суддзі ад нашага Ростислава сышоў мяч за межы поля. Да, сябры, у нас, я так бачу, стартуе апошняя 90 хвіліна матча, таму не здзіўлюся я, калі цягам гэтай хвіліны пачуем мы фінальны свісток. Можна пакрысе, я думаю, падводзіць вынікі гэтага матчу. Пакуль ён канчаецца з лікам 5-3, скажу шчыра, не ведаў я, чаго чакаць ад гэтай гульні. Бо мала ведаў я пра сённяшняга нашага саперніка, мала пра гэта казалі сацыяльныя сеткі футбольнага клуба «Аўтазаводзец Трактар», і нічога новага сёння мы, можа быць, з вамі і не даведаліся, бо незразумела, ці гэта футбалісты на праглядзе, ці то гэта ўжо футбалісты, якія будуць выступаць за Трактар у сезоне.
Гэта мы яшчэ пабачым, але галоўнае, што напэўна варта адзначыць, у нас папаўненне ў шэрагах футбалістаў лініі абароны. Іх дакладна бракавала, гэта было відавочна. Таму з'яўленне Мікіты Кукцікава, які досыць добра сябе паказаў у гэтай хвіліны, хай зарабіў пенальці ў той сітуацыі. Вось гэта досыць дарэчна. І што, вось ён фінальны свісток, Антось. Будзем, напэўна, пакрысе развітвацца. Сябры, запрашаем яшчэ раз вас на заўтрашнюю сустрэчу з заўзятарам, прэзентацыю каманды, якая адбудзецца ў Flame Place о 12 гадзіне. Шукайце падрабязнасці ў соцсетках Крумкачоў. Сачыце за навінамі, бо на пачатку тыдня, хутчэй за ўсё, даведаемся мы, у якім фармаце, у якой лізе мы будзем выступаць у гэтым сезоне. А зараз пабачыце вы, напэўна, ў трансляцыі традыцыйныя крылы ў выкананні заўзятара. Антось, калі ёсць чым падзяліцца, падзяліся і будзем пакрысе развітвацца з гледачамі. Так, дзякую за тое, што глядзелі, кожнаму заўзятару, што назіраў за ходам гульні на полі. У трансляцыі нашай відэа пабачымся на наступных гульнях, а перш за ўсё пабачымся на сустрэчы каманды з заўзятарамі, якая адбудзецца заўтра, як ужо Алексей прыгадаў. До новых сустрэч. Да, сябры, развітваемся мы з перадсезоннымі матчамі і пабачымся ўжо, спадзяюся, у афіцыйным сезоне.